Спад Боже наш, Ти керуй, Єсу нас, володар, змовця наш, повік вічний час. Господь Боже наш, серця володару, в рані Твоего серця, супокоем даришь, кто к Тебе гибнется. Ты керуй, Єсу нас, володар, збавця наш, повік вічний час. Господь Боже наш, Ти керуй, Єсу нас, володар, змовця наш, повік вічний час. Господь Боже наш, за любов безмірну, чим отдячить можем, тільки щирой вірой, ди життям набожним. Ти керуй, Єсу нас, володар, змовця наш, повік вічний час. Господь Боже наш. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. В сьогоднішній літургії ми почуємо читання, які будуть нас заохочувати любити Бога дзеля Його самого, а так само любити Бога у наших ближніх. Падчас імши молимося у тих інтенціях, які були складені про заступництво Отця Фабіяна і були прочитані падчас набоженства перед імшою. Молимся так само за наших померлых: Геннадия Бурачевского у 30-й день після смерті, Антона Францкевича і усіх померлих сім'ї Францкевич, Івана Улича 7 днів після смерті, усіх померлих сім'ї Улич, за Ганну Смик 40 годов після смерті, Віктора Чарняўскага, другая годовина, Иосифа Липницкого, Ивана, за Ивана Рамуальду, Марьяна, Сергея. Молимся за Регину Филиппович у 7-й день після смерті. Просим Божого володарства для Юзефа, Эдуарда, Викентия, Богдан, Леокадии Чарняўской, Марии Ковалевской. Просим, каб добрый Бог принял их у свое володарство. А каб мы могли годно скласти на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям добрим.
святих грехи світу, прийми моління нашої, які слідиш праворучиця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти Найвищий Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь светло Твоей правды, как яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить ихней веры, да імкнуться до того, до чего Ты их покликав, праз Пана нашего Єзуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги Другозаконня. Моїсей промовив до народу, кажучи: «Будеш слухатися голосу Пана Твоєго, заховувати заповіді і накази Його, записані у этой книзі закону, і вернешся до Пана Бога Твоєго усім серцем своїм і усьою душою своєю. Заповідь, яку сьогодні даю тобі, это не что-то тяжкое и недосягальное для тебе. И она не у небесах, как можно было сказать, кто б узошел для нас у небо и принес ее нам, как мы слухали и выконывали ее. И не за морем вина, как вы сказали, кто б переправился по морю и принес ее нам, как мы смогли слухать и выконывать ее. Наоборот, это слово вельми близкое для тебя. И оно у твоих вузнах и у твоим сердце, как ты мог выконывать его. Это Слово Божие. Оживі серця, шукаючих Бога. Оживі серця, шукаючих Бога. Я усношу на Тебе мою молитву, Пани, в час ласкавости Божа. Почуй меня в великой Своей милосердности, у правде Твоего славления. Почуй меня, Пани, бо щодрая милость Твоя. Глянь на меня поводле великой добрыни Своей. Оживи сердца, шукаючих Бога. Я ж бідний покутую, да помога Твоя Божа, нехай потримає мяне. Я буду славить ім'я Божає, удячним співом буду звеличувати Його. Оживи серця, шукаючих Бога, убачать у Богі і устішаться. І живі серця тих, хто шукає Бога, бо Пан слухає бідних і не погарчає в'язнями своїми. Оживи серця, шукаючих Бога, Бог змавить Сіон і відбудує городи Юди, і будуть жить там, і тримають у спадщину Його. Хай да буде спадщиною потомства слух Ягоних, і тих, хто любить ім'я Бога, поселяться там. Оживи серця,
Читание послания святого апостола Павла до Колоссянаў. Христос з'яўляецца вобразам нябачнага Бога, першародным сярод усякага стварэння, бо ў ім было створана ўсё, што на нябёсах і на зямлі, бачнае і нябачнае, ці троны, ці панаванні, ці начальствы, ці ўлады, усё праз яго і для яго створана. Ён ёсць раней за ўсё, і ўсё трымаецца ў ім. Ён галава цела, гэта значыць касцёла. Ён пачатак, першародны з мёртвых, каб ён ва ўсім меў першынство. Бо спадабалася айцу, каб у ім жыла ўся паўната, і каб праз яго прымірыць з сабою ўсё, і зямное, і нябеснае, усталяваўшы мір праз кроў ягонага крыжа. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слови Твої, Пані, гэта дух і життя, Ти маєш слові вічного життя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час один книжник устаў і, выпрабоўваючы Езуса, сказаў: «Настаўнік, што мне рабіць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае?» Езус адказаў яму: «У законе што напісана, як чытаеш?» Той сказаў адказ: «Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, і ўсёю душою тваёю, і ўсёю моцаю тваёю, і ўсім розумам тваім, і бліжняга свайго, як самога сябе». Езус сказаў яму: «Слушна ты адказаў, так рабі і будзеш жыць». Але той, жадаючы апраўдацца, сказаў Езусу: «А хто мой бліжні?» Адказваючы на гэта, Езус сказаў: «Адзін чалавек ішоў з Єрусалема ў Ерыхон і трапіў у рукі разбойнікаў, якія знялі з яго адзенне, пабілі яго і пайшлі, пакінуўшы ледзь жывога. Выпадкова нейкі святар ішоў тою дарогаю і, убачыўшы яго, прайшоў міма. Таксама і левіт, будучы на тым месцы, падышоў, паглядзеў і прайшоў міма. А нейкі самаранін, праязджаючы, знайшоў яго і, убачыўшы, злітаваўся. Падышоў, перавязаў яму раны, паліваючы алеем і віном. Пасадзіў яго на свайго асла, прывёз у заезд і паклапаціўся аб ім. А на другі дзень, ад'язджаючы, дастаў 2 дынары, даў карчмару і сказаў яму: «Паклапаціся аб ім. А калі патраціш больш, я аддам табе, калі вярнуся». Хто з гэтых 3, на твою думку, быў бліжнім таму, хто трапіў у рукі разбойнікаў? Ён сказаў: «Той, хто поступіў з ім міласэрна». Тады Езус сказаў яму: «Ідзі, і ты рабі таксама». Гэта Слова Пана. Сённяшняе першае чытанне, ўзятае з кнігі Другазаконня, нагадвае нам, што Бог не толькі дае нам свае запаведзі ў Святым Пісанні, але запісвае свае запаведзі ў нашым сэрцы, каб мы маглі іх выконваць і атрымаць у спадчыну жыццё вечнае з Богам. У другім чытанні святы Павел нагадвае каласянам і нам, што гэтак жа, як Езус ёсць бачным вобразам нябачнага Бога, так і нашыя бліжнія – гэта бачны вобраз Бога, які жыве сярод нас. У сённяшнім Евангелі кніжнік задае Езусу пытанне, што мне рабіць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае.
У адказ на пытанне Jesús накіроўвае ўвагу кніжніка на Святое Пісанне. Адказ з Бібліі такі: «Любі Пана Бога і праяўляй гэтую любоў, любячы бліжняга свайго». Аднак для кніжніка слова «бліжні» азначае іншага кніжніка або фарысея, ніколі самараніна або язычніка. Такім чынам, кніжнік настойвае на удакладненні, хто для яго бліжні. У адказ на гэта Jesús прыводзіць прыпавесць пра самараніна. Прыпавесць пра самараніна выразна нам кажа, што наш бліжні – гэта кожны чалавек, які трапіў у нейкую патрэбу, мае патрэбу ў нашай дапамозе. Прыпавесць пра самараніна паказвае нам тры магчымых падыходы да жыцця адносна нашых бліжніх. Філасофія злодзеяў, якія абрабавалі яўрэйскага падарожніка, гэта пажадлівасць. «Всё, што тваё, можа быць маім, я вазьму гэта сілай». У часы Езуса крутая, звілістая дарога з Єрусаліма ў Єрихон была прытулкам для бандыцкіх груп. Не дзіўна, што яўрэйскага падарожніка абрабавалі, распранулі, збілі і пакінулі паміраць пры дарозе. Калі мы пачынаем любіць рэчы і выкарыстоўваць людзей, мы становімся такімі злодзеямі. Другі падыход для жыцця – гэта падыход яўрэйскага святара і левіта. Што маё, то маё, я з гэтым не расстануся. Святары былі магутнымі прадстаўнікамі вышэйшага класа, які кіравалі адзіным яўрэйскім храмам у Єрусаліме. Левіты былі іх паплечнікамі, яны забяспечвалі музыку падчас літургіі, кадзіла, хлеб, храмавыя заслоны і упрыгожванні, кашэрную падрыхтоўку мяса, а таксама мянялі грошы з рымскай манеты на яўрэйскую ў святыні. У прыпавесці прадстаўнікі гэтых класаў не звярталі ўвагі на параненага чалавека з-за свайго эгаізму. Магчыма, яны падумалі здаля, што ён ужо памёр, а дакрануцца да цела памерлага для яўрэяў азначала стацца нячыстым на 7 дзён, а ў выпадку святароў не магчы служыць у святыні. Святар і левіт з прыпавесцю ўвасабляюць людзей, якія патрабуюць заўсёды сваіх правоў, але ніколі не гавораць пра свае абавязкі. І трэці магчымы падыход да жыцця з бліжнімі – гэта падыход самараніна. Самарані былі нелюбімымі яўрэямі, іх нават ненавідзелі і імі грэбавалі. Самарані жылі на поўначы Ізраіля, і падчас вавілонскай няволі большасці яўрэяў засталіся жыць у Ізраілі і змяшаліся з рознымі язычнікамі, і мелі сваю літургію, свае формы пабожнасці. Дык вось, самаранін кіруецца у сённяшняй прыпавесцю філасофіяй, што маё, тое і тваё, я падзялюся гэтым з табой. Самаранін быў дастаткова шчодрым, каб у параненым яўрэі убачыць бліжняга. Ён праігнараваў доўгую гісторыю варожасці паміж сваім народам і паміж яўрэямі. Давайце памятаць, што дарога з Єрусаліма ў Єрихон, па якой ішоў гэты добры самаранін і яўрэй, якога пабілі з сённяшняй прыпавесці, праходзіць праз наш дом, парафію, школу і працоўнае месца. Мы можам знайсці свайго мужа, жонку, дзяцей або бацькоў параненымі, горкімі словамі, з'едлівай крытыкай або іншымі больш відавочнымі формамі гвалту.
Такім чынам, Езус заклікае нас праяўляць сваю любоў да іншых у нашым доме, школе, на працоўным месцы, да ўсіх, хто знаходзіцца побач, як гэта робіць самаранін. Знакаміты вучоны Эйнштэйн, які ўцёк з нацысцкай Германіі, бо быў яўрэяў, прыехаў у Амерыку і купіў двухпавярховы дом непадалёк ад універсітэта, дзе быў прафесарам. У сваім доме ён прымаў некаторых самых выбітных людзей свайго часу і абмяркоўваў з імі пытанні фізікі, правоў чалавека і гэтак далей. Але ў Эйнштэйна была адна нечаканая госця. Яе звалі Эмі. Гэта была 10гадовая суседская дзяўчынка. Яна пачула, што у суседнім доме, у суседні раён пераехаў добры чалавек, які ўсё ведаў пра матэматыку. А у Эмі былі праблемы з матэматыкай у 4 класе. Яна вырашыла наведаць чалавека, які жыве ў канцы квартала, і папрасіць Эйнштэйна выправіць яе адзнакі ў школе, стаць лепшай вучаніцай. Эйнштэйн дапамагаў ёй і сказаў, што яна можа прыходзіць у любы час. Калі маці Эмі даведалася, што дачка ходзіць да знакамітага вучонага, яна пабегла да Эйнштэйна, каб папрасіць прабачэння і забараніць сваёй дачцы адцягваць Эйнштэйна ад працы, бо ён заняты важнымі справамі. Але Эйнштэйн ён сказаў: «Ваша дачка мяне не турбуе, калі дзіця знаходзіць такую радасць у вучобе, то я з радасцю дапамагаю ёй вучыцца. Калі ласка, не перашкаджайце Эмі прыходзіць са сваімі праблемамі. Яна заўсёды знойдзе месца ў маім доме». І вось так бывае з Богам. Ён наш бліжні, і Ён хоча, каб мы прыходзілі да Яго ў любы час. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Да Бога Отца, якому мы вызнали нашу веру, с довером узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён аддана показываў свету сапраўдны сэнс Христовага вучэння. Цябе просім. Молимся за тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб атрымалі добразычлівую дапамогу ад бліжніх. Цябе просім.
Молімся ва ўсіх інтэнцыях, пададзеных пра заступніцтва айца Фабіяна, слугі Божага. Таксама давяраем доброму Богу, просячы Божага валадарства для Геннадзія Бурачэўскага, Антона Францкевіча, усіх памерлых сям'і Францкевіч, для Івана Уліча, усіх памерлых сям'і Уліч, для Анны Смык, Віктора Чарняўскага, Іосифа Ліпніцкага, Івана Рамуальды, Мар'яна Сергея, Регіны Філіпович, Юзефы, Эдуарда, Вікенція Богдан, Леакадзіі Чарняўскай і Марыі Кавалеўскай. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб Христовы спакой, які мы перадаем падчас святой імшы, запанаваў сярод нас. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя малітвы, напоўні нас дарамі Тваёй бязмежнай любові. Праз Христа, Пана нашага. Тобі ахвярую, Пане мой, всё моё життё, и теперь я Твой назавсёды. Это моё сердце погляди, Ты любовь моя одиная. Тобі ахвярую, Пане мой, всё моё життё, и теперь я Твой назавсёды. Это моё сердце погляди, Ты любовь моя одиная. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. На прославление и хвалу имя Свое, а так само на користь нам и всему святому. Милосердный Боже, гля ласкаво на дары Своего костёла, перемяни их у духовный посидок для Твоих верных, ка прымаючы яго яны ўзрасталі ў святасці. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. И с духом Твоим Угору серце, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Однако это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Мары адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукою знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословлен и той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаю смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое прийстя в хвалу. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у Тебе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яку не видала и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Твое владарство и моц и хвала
Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на віру костела Твоего, і будь ласкавы, згодна з Твоєю волей, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою». Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вечеру ягоную. Ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, будь оздоровлена душа моя. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, триває во мне, і я у їм. Продивная хвала, могутность добрыня, владара, что створил сух свет, принизивший себе, и остался для всех нас, такий малый, як хостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он подымет тебе, даришь ты все одной, об цілком нас прийняв, хто нам всього себе дає. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог,
Помолимся. Умацаваныя Тваімі дарамі просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусу і пастир Злого Духа. Покорно просим, нехай якось знищить Пана Бог, а ти, князю войска небесного, моцарю Божий, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які назовуть душу свою світі. присядьте, паслухаем аб'явы. 15 ліпеня у аўторак успамін святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. 16 ліпеня ў сераду Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. Падчас святой імшы 19 гадзіне Ружа Маці Божай Шкаплернай аднаўляе свае абяцанні вечнай малітвы. Святая імша ў Стоўбцах у панядзелак у 19, аўторак 9, сераду і чацвер 19, у пятніцу ў 9, у суботу ў 9:19. У нядзелю святая імша ў Стоўбцах, як звычайна, у Ацэдзе ў 9, у Новым Сверчні ў 13, у Жацераве ў 16. Дзякуем за ахвяраванне і працу пры касцёле, за пакос травы, яшчэ крыху травы недакошана, запрашаем мужчын прыняць удзел. Калі ёсць хто з Новаколасава, забярыце, калі ласка, план тэрыторыі капліцы. Арганізоўваецца пілігрымка ў Гудагай да Маці Божай з гары Кармель на 19 і 20 ліпеня. Запісацца можна ў ларку і ў пані Людмілы Валіцкай. Хто хоча прыняць шкаплер, але не мае магчымасці паехаць у Гудагай, можна гэта зрабіць 16 ліпеня падчас святой імшы на 19 гадзін. Хто падаў дакументы на атрыманне курэння сушак, неабходна быць на тэрыторыі касцёла 18 ліпеня ў 15:30. З сабой неабходна мець тару для птушкі. У ларку заахвочваем набываць часопіс «Аве Марія», дзённік святой Фаўстыны, кнігу «Таінства прымірення», малітоўнікі для хворых і для сем'яў. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел панский свистовал Панне Марии, и зачала Духа Святого. И витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вось я слуга панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. И витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь в хвилину смерти нашей. Аминь.
слово сналося тілом і поселилося між нами. Вітай, Марія, повная ласки, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный отпочинок дай Пані, а світло вечное нехай им світить. Вечный отпочинок дай им Пані, а світло вечное нехай им світить. Вечный отпочинок дай им Пані, а світло вечное нехай им світить. Нехай відпочивають у